Усім прывітанне, з вами ізноў Кузьміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і працягнем гэта мы рабіць у нашай штотыднёвай аналітычнай праграме з палітычным аглядальнікам, гісторыкам Александром Фридманом. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Так, давайте я першым мы тут пачнем паглыбляцца ў аналіз усяго, што адбываецца. Зраблю невялічкую рэкламную паузу, потым загаворыце мяне і забудуся, і буду адчуваць сябе не вельмі добра, таму што ўсё ж таки гэта трэба сказаць. Па-першае, подписывайтеся на тэлеграм-канал спадара Александра Фридмана. Як я заўважыў, нават такие инфлюенсеры с Украины перапошчваюць ваши посты с телеграм-канала, напрыклад, той же самый Борислав Береза, там ці іншыя. Так что сапраўды тое вартае. Читайте телеграм-канал Александра Фридмана и будете не только на хвалі ведання того, что адбываецца, але і на хвалі пазітыву, тому что умее все это подать с таким гумарком. Только ему таким, только у яго такое ёсць. Ну и не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорада. Нам ваша падтрымка вельмі патрэбная, таму ставьте свои падабаечки, націскайте на звоночек и расшэрвайте, калі для вас гэта бяспечна. Ну что ж, спадар Александр, давайте пачнем, напэўна, з самай гарачай тэмы, нават не сённяшняй, а ўжо некалькі дзён. Гэта канфлікт, баявыя дзеянні, ці, можа быць, ужо нават можна сказаць вайна паміж Ізраілем і Іранам. Але давайте, можа, трошачку прычынная, так бы мовіць, ўсё такой падмурак. Што стала нагодай? Чаму менавіта зараз, у той момант, калі і так Ізраіль вядзе ваенную аперацыю ў сектары Газа, там на іншых накірунках, і адкрываць яшчэ адзін, я нават не ведаю які, трэці ці чацвёрты фронт? Ну, а наколькі гэта ўсё ж таки своечасова, ці была нейкая такая жыццёвая патрэба у гэтым, што яны не маглі інакш зрабіць? То есть у чым прычына? Гэта насамрэч вельмі такая комплексная гісторыя, там шэраг фактараў, якія я паспрабую, ну хаця б сцісла акрэсліць. Ну, першае, гэта іранскі ядзерны праект, які сапраўды існуе, і тое, што Іран хоча атрымаць ядзерную зброю, над гэтым працуе, ну, гэта, ў прынцыпе, ну, зусім не сакрэт. Ну, можна, канешне, быць вельмі наіўным чалавекам і давяраць таму, што кажуць розныя адказныя прадстаўнікі іранскага рэжыму, што гэта толькі для сваіх патрэбаў, што гэта нічога ваеннага, гэта, уласна кажучы, толькі атамная індустрыя, не будзе ніякага ядзернага праекту, але та інфармацыя, якая з Ірана прыходзіць, ну і ўвогуле аналіз іранскай палітыкі і мэтаў сённяшняга рэжыму сведчыць пра тое, што ядзерная зброя ім сапраўды патрэбна. Яны дакладна ведаюць, ядзерная зброя гэта гарантыя існавання рэжыма. Да тых краінаў, у якіх ёсць ядзерная зброя, ставяцца інакш, яны адыгрываюць у свеце зусім іншую ролю. Таму гэта зусім лагічна, цалкам лагічна, што гэты рэжым таксама імкнецца атрымаць ядзерную зброю, і каб у яго была дадатковая гарантыя бяспекі. Іншае пытанне, што ён ім будзе рабіць з гэтай ядзернай зброі. Мы дакладна ведаем, і іранскі ўрад гэта не хавае, гэта агульна вядома, што мэтай знешняй палітыкі Ірана з'яўляецца знішчэнне дзяржавы Ізраіль, якую Іран не прызнае, і заўсёды іранскія чыноўнікі падкрэсліваюць, што гэтая мэта не знікае. То бок, калі такая дзяржава, якая ставіць сваёй мэтай знішчэння іншай дзяржавы, атрымлівае ядзерную зброю, а ёсць цалкам рэалістычна, і гэта, магчыма, пытанне ўжо зусім хуткага часу, ну што застаецца Ізраілю ў такіх умовах? Канешне, можна пачакаць, сыходзячы з таго, што вось гэтая ядзерная зброя, яна ў Ірану патрапіць, і на гэтым усё скончыцца. Ну, гэта было б, напэўна, досыць наіўна так лічыць. Вось. Так, ізраільцяне вырашылі для сябе пайсці іншым чынам. То бок, ведаючы, што Іран хутка можа гэтую зброю атрымаць, прадухіліць гэты іранскі ядзерны праект. Гэта што тычыцца агульнага кантэкста. Другое. Сітуацыя для Ізраіля, для ваеннай аперацыі менавіта зараз досыць утульная.
Чаму? Галоўныя проксі Ірана знаходзяцца ў вельмі дрэнным стане. Я маю на ўвазе на Блізкім Усходзе. Хто застаўся у іранцаў? Засталіся хусіты у Йемене. Ну, добра, яны стратэгічнай небяспекі для Ізраіля не прадстаўляюць. Гэта непрыемна тое, што не робяць, але гэта не такая ўжо сур'ёзная небяспека. Куды больш сур'ёзныя былі проксі Хамас і Хезбалла. Сёння ні Хамас, ні Хезбалла не ў стане дапамагчы, не ў стане дапамагчы Ірану. Гэта першае. Гэта першы момант. Другі момант у гэтым кантэксце стан супрацьпаветранай абароны Ірана. Ну, мы ўсе бачым, у якім яна зараз стане, што ізраільцяне робяць у прасторы, воздушнай прасторы Ірана ўсё, што яны жадаюць. А чаму іх гэта атрымліваецца? Таму што яны ўжо пераважна паспяхова знішчылі супрацьпаветраную абарону Ірана ў мінулым годзе. Зараз яны яе, так бы мовіць, дабіваюць альбо дабілі. У Ізраілі дакладна разумелі, што вось гэтае акно магчымасцяў, каб сапраўды паспрабаваць вось так паспяхова правесці аперацыю, яно абмежаванае. Іранцы, пачынаючы з канца мінулага года, працавалі над аднаўленнем сваёй сістэмы супрацьпаветранай бяспекі. І па разлікам экспертаў яны маглі прасунуцца ў гэтым накірунку да канца гэтага году. То бок шмат часу у Ізраіля не было. Гэты момант вельмі важны. Яшчэ адзін вельмі важны фактар – пазіцыя Злучаных Штатаў. На чале Злучаных Штатаў сёння знаходзіцца адміністрацыя, і то бок прэзідэнт Трамп, які у прынцыпе прыхільна ставіцца да Ізраіля і гатовы падтрымаць Ізраіль, ну пакуль не справамі, а словамі, ці прынамсі дазволіць Ізраілю праводзіць такія аперацыі. У часы дэмакратычнай адміністрацыі, тут можна згадаць Байдена, калі на чале Злучаных Штатаў быў Абама, ну гэта уявіць сябе было проста немагчыма. Амерыканцы зарабілі бы ўсё, каб Ізраіль гэтую аперацыю не праводзіў. Сёння Трамп не паводзіць сябе так, як бы ізраільцяне сапраўды жадалі. Яны жадалі, каб амерыканцы побач з імі удзельнічалі ў гэтай аперацыі, але галоўная падтрымка і падтрымка зброяй, і падтрымка дыпламатычная з боку Злучаных Штатаў, і ціск на Іран і на іншыя краіны з боку Злучаных Штатаў, гэта ўсё прысутнічае. То бок фактары спрыяльныя. Ёсць, канешне, таксама важны ўнутрыпалітычны момант, звязаны з асобай Беньяміна Нетаньяху і з сённяшнім ізраільскім урадам. Тое, што ў гэтым урадзе прысутнічаюць розныя партыі, іх там 6, прычым партыі таксама ультраправага накірунку, якія патрабуюць ад Нетаньяху жорсткіх вырашальных крокаў, гэта ўсё ёсць. Нетаньяху дакладна разумее, што выбары, калі яны адбудуцца зараз, яны будуць неспрыяльныя для яго. Ён атрымае дрэнны вынік, і хутчэй за ўсё ягоны перыяд знаходжання ва ўладзе скончыцца. Выбары яму не патрэбны. Ён хоча, каб кааліцыя, якая ў яго ёсць, каб яна працягвала існаваць, і, як вядома, у часы вайны выбары не праводзяцца. А праводзіць выбары да перамогі над Іранам і пасля перамогі над Іранам – гэта зусім іншае. Мы не ведаем, як будзе ставіцца ізраільскае грамадства да Нетаньяху і да сённяшняга ўраду, калі сапраўды будзе атрымана ў гэтай вайне вырашальная перамога, калі іранскі атамны праект будзе знішчаны, і нават калі ў Іране зменіцца ўлада. Гэта можа прынцыпова паўплываць і на настрой ізраільскіх выбарцаў. Гэта таксама важны фактар. Ну і яшчэ адзін момант, які я б таксама тут падкрэсліў, асоба Нетаньяху. Яму ўжо няма чаго страчваць. Ён чалавек у сталым узросце, стан здароўя ў яго не найлепшы, ордер на арышт міжнародны за газу ўжо прысутнічае, ну што яму страчваць? Гэта палітык, які знаходзіцца на фінальным этапе сваёй палітычнай кар'еры і разважае пра тое, як яму захаваць уладу і якім чынам ён войдзе ў падручнікі гісторыі. Ці войдзе ён чалавекам, які дапусціў 7 кастрычніка і нясе адказнасць за ўсё тое, што Хамас рабіў 7 кастрычніка, за гэтыя жахлівыя ахвяры, што ўвогуле ў Хамаса атрымалася правесці гэтую аперацыю супраць Ізраіля. Альбо ён ўсё ж таки застанецца ў памяці як чалавек, які
паступоўна знішчыў усіх галоўных ворагаў Ізраіля, то бок Хамас, Хезболу, ну і зараз прыйшоў час Ісламскай Рэспублікі Іран. Так што гэты фактар я б таксама ўлічваў. Наколькі ўсё ж таки, на ваш погляд, апраўданыя спадзевы, што вось гэтыя удары Ізраіля, што вынішчэнне верхушкі ваеннай, палітычнай, карнай сістэмы Ірана, там той же самы там стражы рэвалюцыі і ўсе астатнія гэтыя іх карнікі, справакуе народныя уздым, народныя пратэсты ці народную рэвалюцыю? Тут я павінен сказаць, што я шмат займаюся тэмай блізкага ўсходу, але галоўным чынам усё ж такі Ізраілем. Знешняй палітыкай Ізраіля, унутранай палітыкі Ізраіля. Ізраіль гэта грамадства, якое, мне падаецца, для мяне яно куды больш зразумелае, чым іранскае. Іранам я таксама займаюсь, я шмат чытаю пра Іран, я размаўляю з калегамі пра Іран, але уласнай іранскай экспертызы у мяне не так шмат. Таму я тут могу спасылацца на тое, што я чую ад сваіх калегаў, якія займаюцца Іранам, прычым розных. Там ёсць, калі паглядзець на тых людзей, якія ў Германіі займаюцца Іранам, актыўна займаюцца Іранам, ёсць з аднаго боку людзі іранскага паходжання. Шмат хто з іх пакінуў Іран пасля ісламскай рэвалюцыі 79-го году, альбо яны нарадзіліся ўжо ў Германіі, але іх сем'і паходзяць з Ірана. Гэтыя людзі вельмі моцна ўплываюць на экспертызу, у экспертнай супольнасці іх сапраўды шмат. Да іх ацэнак я стаўлюся досыць асцярожна. Чаму? Таму што сярод гэтых людзей, большасць з якіх з'яўляюцца апантанымі праціўнікамі сённяшніх іранскіх уладаў, там прысутнічае такая тэндэнцыя выдаваць пажаданае за рэальнасць. І ў гэтых колах сапраўды вось пануе аптымізм. Там сыходзіць з таго, што вось іранскае грамадства ў большасці сваёй адвяргае сённяшні рэжым, што пакуль, канешне, там сітуацыя вельмі складаная, там структуры сённяшняй улады, яны не знішчаны, паліцыя, стражы ісламскай рэвалюцыі, гэта ўсё па-ранейшаму прысутнічае, але яны зыходзяць з таго, вось гэта я шмат ад каго ўжо чуў гэтымі апошнімі днямі, што калі аперацыя будзе працягвацца, калі рэжым будзе дэманстраваць сваю слабасць, ды ён сапраўды можа пасыпацца. Пакуль тое, што мы бачым зараз у Іране, няма арганізаваных пратэстаў, гэта факт. Але ёсць графіці праізраільскія альбо антырэжымныя, якія з'яўляюцца. Тое, што вось учора быў шэраг відэо, людзі перакрыкваюцца з балконаў смерць Хаменеі, прабачце, і іншае, гэта таксама прысутнічае. І ёсць таксама асоба сына былога шаха Рыза Пахлеві, які заклікае іранцаў да паўстання, які гатовы адчоліць гэтае паўстанне. Але тут важны фактар, ён знаходзіцца, зразумела, не ў Іране, ён даўно ўжо не ў Іране, ён знаходзіцца ў Злучаных Штатах. Кіраваць нейкім паўстаннем і нейкім рухам Злучаных Штатаў у Іране, ну гэта не самая лёгкая справа. Але вось гэты аптымізм, я чуў гэта ўжо шмат разоў, што вось калі ізраільцяне будуць працягваць аперацыю, военную аперацыю, то паўстанне ў Іране і знішчэнне гэтага рэжыма знутры, гэта хутчэй пытанне часу. Ёсць і іншы погляд. Ёсць шэраг скептыкаў, якія лічаць, што нават гэтая военная аперацыя можа прывесці да кансалідацыі рэжыма. Па прынцыпу, на нас напалі, што сапраўды адпавядае рэчаіснасці, гэта прэвентыўная вайна, яе распачаў Ізраіль, і што мы абараняемся, і мы, як грамадства, павінны кансалідавацца. Гэта наратывы рэжыма. Наколькі гэта спрацуе, ну, цяжка насамрэч сказаць. У выпадку Ірана мы маем справу з грамадствам, у якім пануе страх, у якім пануюць рэпрэсіі, у якім дзесяткі, сотні палітычных вязняў,
у якім і там ідзе гаворка, і там ідуць і далей, там яшчэ і выносяцца смяротныя прысуды, там просто апанентаў рэжыма забіваюць. У такіх умовах было б сапраўды вельмі наіўна чакаць, што вось іранцы зараз пабачуць, што знішчылі вось гэтага карніка і гэтага карніка, і яны пайшлі на вуліцы. Тут патрэбны час. І мне падаецца, што гэта сапраўды пытанне часу, калі ваенная аперацыя будзе працягвацца і працягвацца ў тым жа тэмпе, і так жа непрыемна для іранскага рэжыму, то вось той званы рэжым change, вось гэтая змена ўлады, яна цалкам магчымая. Калі аперацыя будзе ізраільцянамі праз пэўны час звёрнута, рэжым Хаменеі выйдзе з гэтай аперацыі, безумоўна, больш слабым, але мае шансы ацалець. Так што ўсё залежыць ад таго, як будзе працягвацца далей. І ўсё можа адбыцца нават куды больш хутчэй, чым нам гэта падаецца. Людзі, якія даследчыкі, якія настроены аптымістычна, яны прыводзяць выпадак Сірыі. Але ізноў жа, я б тут быў бы досыць асцярожным. Усё ж такі ў Сірыі былі падрыхтаваныя сілы, узброеныя, у якіх былі магчымасці, якія здзейснілі вось гэтую змену рэжыма. У Іране ўсё выглядае куды больш складана на дадзены момант. Один момант, які то есть наколькі ён магчымы як фактор, які дапаможа утрымацца рэжыму у Іране. Памятаеце, як у 20-м годзе, калі здавалася вось рэжым Лукашэнкі лясне, і тут прайшла інфармацыя, што там на мяжы расійская нацгвардыя стаіць, якая гатовая дапамагчы, і было ці не было, але і настрой у эліт неяк так па-іншаму пачалі гучаць, і сілавікі па-іншаму загаварылі. Тут все ж таки падпісаў Тэгеран і Москва дамову аб стратэгічным супрацоўніцтве. Наколькі магчыма, што зараз расійская нацгвардыя будзе дзе-небудзь стаяць на межах Ірана, гатовая прыйсці на дапамогу? Яны не зрабілі гэта нават у Сірыі, дзе сітуацыя, дзе дзяржава больш кампактная, дзе ў іх ужо былі ўласныя вайскоўцы. Тут пытанне аналізу і пытанне магчымасцяў. У Сірыі расіянам было відавочна, што рэжым Асада не мае шансаў, што рэжым Асада ў рэшце рэшт падзе, і яны яшчэ падчас таго, як гэты рэжым існаваў, сталі задумвацца пра тое, як яны будуць наладжваць стасункі з тымі людзьмі, якія прыйдуць пасля Асада. Так што там нават у гэтым выпадку пры ўсёй блізасці Асада да Расіі, так, яны яго забралі сябе, магчыма, яны і пэўных людзей з Ірана забяруць сябе, но сапраўды актыўна ўмешвацца, не, яны гэтага не зрабілі. Што тычыцца Ірана, тут такіх магчымасцяў у іх і блізка няма. Тут, канешне, пытанне Ірана для Пуціна важнае пытанне. Іран – гэта стратэгічны партнёр. І калі мы сябе ўявім такую вось сітуацыю, у якой гэты рэжым лясніцца, і гісторыя фундаменталісцкага рэжыму скончыцца ў Іране, і да ўлады прыйдуць там нейкія празаходнія сілы, дык гэта для Расіі вельмі дрэнны сцэнарый. Там ніхто не забудзецца пра тое, як Расія супрацоўнічала з Хаменеі і астатнімі, як яна іх падтрымлівала, і іншае. То бок Расія страціць у гэтай сітуацыі безумоўна свой уплыў на Блізкім Усходзе. Гэта непрыемна, гэта балюча, але гэта сярэднетэрміновая і доўгатэрміновая перспектыва для Расіі. У кароткатэрміновай перспектыве яны не ў стане там нічым дапамагчы. У іх іншыя прыярытэты. Галоўны прыярытэт для Расіі застаецца Украіна. Таму яны і паводзяць сябе досыць стрымна. Так, яны стаяць на іранскім баку. Яны дапамагаюць іранцам дыпламатычна, яны гатовыя выконваць там нейкія пасярэдніцкія функцыі. Мне, праўда, цяжка сабе ўявіць, што значыць пасярэдніцкія функцыі. Гэта прыкладна так, як Лукашенко прапаноўвае сябе ў якасці пасярэдніка ў гісторыі з Украінай. Які тут Лукашенко пасярэднік, калі ён, уласна кажучы, відавочна стаіць на расійскім баку. Тое ж самае і Расія ў выпадку Ірана. Іран стратэгічны партнёр для Расійскай Федэрацыі. Расія атрымлівала зброю з Ірана. Пра што тут можна казаць? Якія пасярэдніцкія функцыі? Можа перадаваць там нейкія месаджы з ізраільскага, амерыканскага боку іранцам магчыма. Але сапраўдным пасярэднікам, мне падаецца,
Россия тут быць не можа. Яны нават пры ўсім жаданні, калі б яны пажадалі падтрымаць Іран, тут яны нічога амаль зрабіць не могуць. Ну і сітуацыя іншая. Наземнай аперацыі відавочна не будзе. Не будзе амерыканскай наземнай аперацыі, не будзе ізраільскай наземнай аперацыі. Ну і зноў жа, напэўна, трэба больш асцярожна сябе выказвацца. Хто яго ведае, што будзе, напрыклад, калі іранцы сапраўды атакуюць нейкія амерыканскія военные базы у тым же Іраку, як будзе адказваць Трамп. Так што выключаць у прынцыпе нічога не трэба, но я думаю, што ніякіх наземных аперацый там не будзе. Ізраільцяне будуць працягваць знішчаць іранскую інфраструктуру і, магчыма, вось наступны крок, які можа адбыцца, гэта нейкі грамадскі рух. То бок, магчыма, іранская армія перастане выконваць загады, магчыма, перастане функцыянаваць паліцыя і іншае. Тут магчымы розныя сцэнарыі, скажем так. Но пакуль гэта ўсё на такім тэарэтычным узроўні. Але ўсё можа адбыцца вельмі хутка. Мы бачылі гэта ў Сірыі. Наколькі ўсё ж таки падтрымка ЗША, да, яна значна большая у Ізраіля, чым, скажем, у Украіны той же самой, але наколькі гэтая падтрымка будзе спрыяць пашырэнню ізраільскай аперацыі супраць Ірана, асабліва на фоне, не ведаю, там, можа ён уже забраў гэтыя словы назад, як ён любіць этот вот лапідарны геній, про тое, што типа там забараніў Тель-Авіву чапаць Хамейні. Маўляў, што трэба будзе дамаўляцца і гэтак далей. Вот якога ўзроўню варта чакаць дапамогі і падтрымкі? Калі мы паглядзім на ўсю вось гісторыю стасункаў паміж Ізраілем і Злучанымі Штатамі, вось бытуе такі погляд, што гэта вельмі моцны альянс, што яны заўсёды працуюць разам, што паміж імі няма канфліктаў і іншае. Это амаль ідэальныя адносіны. Гэта далёка не так. Гісторыя ізраільскіх войн, яна заўсёды прыкладна такая. Ізраіль хоча ісці далей, рабіць яшчэ нейкія крокі. Для амерыканцаў яны вельмі рызыкоўныя. Амерыканцы гэтага не жадаюць, яны жадаюць больш спакойных крокаў, больш стабільных, і таму яны не падтрымліваюць. І ў пэўны момант яны пачынаюць ціснуць на Ізраіль, каб ён скончыў ваенную аперацыю, каб ён не ішоў далей, каб не было нейкай радыкалізацыі, эскалацыі. Так было, напрыклад, у 67 годзе падчас шестидневной войны, прабачце. І можна з гэтымі прыкладамі працягваць. Што мне падаецца, што мы бачым зараз? Зараз Іран і Нетаньяху гэта падкрэсліваў, і я думаю, што гэта не толькі палітычная рыторыка. Іран паказвае сваю слабасць. Іран куды больш слабы, чым гэта чакалі. Так, яны наносяць удары ў адказ. І гэта вельмі непрыемныя удары па Ізраілю, гэта ахвяры і іншае. То бок гэта сказаць, што Іран гэта толькі папяровы тыгр, не, гэта безумоўна перабольшванне. Іран досыць моцны, але не такі моцны, як чакалася. І зараз, вось калі паглядзець на ізраільскі бок, тое, што спачатку просто укідвалася, гэта тое, што Нетаньяху звярнуўся да іранцаў пра іх свабоду, заклік да паўстання, зараз, мне падаецца, з ізраільскага боку гэта ўсё бачыцца ўсё больш і больш рэалістычным. Гэта не значыць, што ў Іране адбудзецца паўстанне. Гэта не значыць, што рэжым абрынецца. Але магчымасць гэтага варыянту, яна насамрэч прысутнічае. І вось тут вельмі цікава сапраўды гэтая гісторыя з ліквідацыяй Хамейні. З ізраільскага боку гэта шмат разоў падкрэсліваюць, што можна ліквідаваць Хамейні. І тут узнікае пытанне, а як будзе рэагаваць грамадства? Што будзе з рэжымам? Вось, Рахбар, верхоўны, духоўны лідар Ірана. Ён знік. Што будзе з іранскім грамадствам? Што будзе з гэтымі стражамі ісламскай рэвалюцыі? Як яны себя будуць паводзіць? Пасыплецца рэжым, гэта будзе нейкі шок у Іране, гэта будзе каталізатарам паўстання. Гэта адкрытыя пытанні. Ізраіль відавочна гатовы на гэты крок прайсці. І тое, што мы бачылі апошнім часам, гэтыя кропкавыя ліквідацыі, гэта паказвае, што Ізраіль знаходзіцца ў стане. Ён зможа хутчэй за ўсё гэта зрабіць, прынамсі паспрабаваць. Для амерыканцаў тут узнікае пытанне, а што будзе наступнае? Што будзе з Іранам?
якая там будзе сітуацыя, а можа там будзе грамадзянская вайна у рэшце рэшт. А што будзе з іранскай нафтай, як гэта паўплывае на цэны на аўту, как гэта паўплывае на транзіт нафты, газа і іншае. Для еўрапейцаў адразу ўзнікае пытанне, а што будзе з уцекачамі. А калі Іран сапраўды, калі рэжым абрынецца і там пачнецца грамадзянская вайна кшталту лівійскай, тады будзе хваля уцекачоў у Еўропу. Гэта ўсё вельмі сур'ёзныя рызыкі. Я думаю, што калі б вы запыталі прэзідэнта Трампа альбо абсалютную большасць еўрапейскіх кіраўнікоў, ці жадаюць яны, каб гэты сённяшні рэжым у Іране знік, яны скажуць, ну, канечне, мы гэтага жадаем. Але рызыка, што, напрыклад, пры знішчэнні Хамейні, можа адбыцца нешта надзвычайнае і вельмі непрыемнае, яна вялікая. І вось Ізраіль, ён гатовы рызыкаваць. Ну, гэтая аперацыя, яна ўжо сама па сябе вельмі рызыкоўная. Калі ты гуляеш у ва-банк, дык ты ўжо гуляеш. І чым далей ты ідзеш, тым больш лёгка цябе даюцца рашэнні. А вось амерыканцы і еўрапейцы, асабліва амерыканцы, яны паводзяць сябе вельмі асцярожна. Мне падаецца, што ідэя Трампа, яна такая, што вось Ірану зараз прадэманстравалі ягоную слабасць, і зараз для Ірана найлепшы момант вярнуцца да здзелкі. То бок прызнаць сваю паразу, фактычна капітуляваць. Но мне падаецца, што мы не з тым рэжымам маем справу ў Іране, які гатовы пайсці на гэты крок. Яны здавацца не збіраюцца. Не для таго яны выбудоўвалі столькі дзесяцігоддзяў гэты рэжым, каб проста раптам здацца. Падаецца, будуць змагацца. Ну, у любым выпадку, нават калі яны скажуць, что вот мы тут приподнимаем белый стяг, мы давайте тут домаўляться, давайте сделку, як это любіць Трамп говорить, какие у вас карты и все астатніе. Але калі у дзяржавы застаецца адным з галоўных как бы так прычынаў і дакладней мэтаў існавання, гэта знішчэнне другой дзяржавы, дакладней Ізраіль, гэта ўся галоўная мэта іх, ну, адна з галоўных мэтаў іх так бы функцыянавання, то як можна верыць такім дамовам? Таму Ізраіль праводзіць тое, што ён праводзіць. У ізраільскіх уладаў, як мне падаецца, ёсць зараз задача мінімум. Задача мінімум гэта, прынамсі, калі не знішчыць гэты атамны праект, дык адбросіць яго, там, не ведаю, на 3-5 гадоў назад, то бок выйграць час, у надзеі, што рэжым будзе аслаблены і, магчыма, праз нейкі час ён сам па сабе нейкім чынам ляснецца. Гэта першы варыянт. Ну і іншы варыянт, канешне, гэта працягваць да таго моманту, пакуль гэты рэжым сапраўды не абрынецца. І тут вельмі шмат што залежыць ад таго, таксама і дзеянне Ізраіля залежыць ад таго, што будзе адбывацца у самім Іране. Ізраільцяне, у прынцыпе, досыць адкрыта гэта паказваюць, што яны улічваюць унутрыпалітычныя абставіны. Усё робіцца такім чынам, каб узмацніць хвалю незадаволенасці ў Іране. Ну, давайте вось нават возьмем гэты момант, гэтыя заклікі з ізраільскага боку для людзей у сталіцы, у Тэгеране, каб яны пакідалі Тэгеран, бо там будуць зараз удары і іншае. Канешне, тут з ізраільскага боку таксама Ізраіль намагаецца зменшыць максімальна колькасць цывільных ахвяраў. Бо калі цывільных ахвяраў з іранскага боку будзе шмат, ну і тады сапраўды нейкае жаданне бунтаваць і выступаць супраць рэжыму будзе меншае. Там будуць зусім іншыя настроі. Адна з мэтаў і ў тым, каб можна было больш спакойна наносіць удары, гэта першае. Але ёсць і другі момант, каб гэтая паніка, якая ў Тэгеране, відавочна, мы ж бачылі ўсе гэтыя кадры з Тэгерана учора, гэтая паніка, якая прысутнічала, каб яна распаўсюдзілася па ўсёй краіне. Ускосна шмат што сведчыць пра тое, што шансы ёсць. Калі б у Іране сітуацыя была досыць спакойная, там было б куды больш акцый падтрымкі рэжыму. Яны не рызыкуюць. Яны праводзяць гэтыя акцыі падтрымкі, але кропкава, бо яны баяцца таго, што калі яны збяруць людзей для таго, каб тыя выказалі нібыта падтрымку рэжыму, гэта можа ўсё прывесці да адваротнага, што гэтыя акцыі падтрымкі перарастуць у акцыі пратэсту. І вось гэтага яны баяцца. То бок ізраільцяне
караценька кажучы, яны робяць усё, каб паспрыяць паўстанню ў Іране. Ну а адбудзецца гэтае паўстанне ў рэшце рэшт ці не, гэта сёння сказаць немагчыма. Уважаемый, піша глядачка под ником Жана Атаджанян, у России один союзник, это Азербайджан плюс Турция. Ну, Азербайджан плюс Турция это уже два союзника, коли, в принципе, не лечить, что это одно целое Азербатурция. Вот. Но я такое отчувание, что 10 заплакал один маленький Лукашенко. Как-то вот почувши такое. Тут трэба з выпадкам Азербайджана і Турцыі якраз таки ў адносінах да Ірана тут трэба... Так тут про Россию кажут, что у России один союзник, Азербайджан плюс Турция. Лукашенку гэта зусім не спадабалася. Што тычыцца турэцкай рыторыкі, яна ж была вельмі моцная антыізраільская ўвесь час пасля 7 кастрычніка 23-го. А зараз то, што ідзе з боку Эрдагана, ну ідзе, канешне, ён крытыкуе ізраільскую аперацыю, як ён Ізраіль заўсёды крытыкуе, але крытыкуе досыць стрымана. Гэта мова Блізкага ўсходу і логіка Блізкага ўсходу. На Блізкім усходзе, калі ты моцны, цябе ненавідзяць, але цябе баяцца. І вось зараз вось гэтая аперацыя супраць Ірана, асабліва першы дзень гэтай аперацыі, гэта той месседж, які ўсе зразумелі. Таму і вельмі асцярожна сябе паводзіць і Эрдаган. Што тычыцца Азербайджана, ну у Азербайджана вельмі добрыя стасункі з Ізраілем. Там ідзе супрацоўніцтва вельмі цеснае. Таму і была вельмі цікавая заява з боку міністра замежных спраў Азербайджана Байрамова. Тыя, хто не асабліва ведаюць пра стасункі Ізраіля і Азербайджана, але яны вельмі шчыльныя. Мадэрнізацыя азербайджанскай арміі, якая дапамагла шмат у чым Азербайджану перамагчы у вайне з Арменіяй, вярнуць Карабах, гэта плён супрацоўніцтва з Ізраілем. Там вельмі моцнае і шчыльнае супрацоўніцтва ў розных галінах. Так вось, міністр замежных спраў Азербайджана Байрамаў у размове з сваім іранскім калегам адмыслова падкрэсліў, што Азербайджан не будзе прадстаўляць сваю тэрыторыю для нейкіх аперацыяў супраць Ірана. Маюцца на ўвазе ізраільскія аперацыі. І гэта вельмі такі... ну, як бы сказать, дрэнны, амаль найгоршы сцэнарый з пункта гледжання іранскага, што калі азербайджанцы дазволяць ізраільцянам дзейнічаць сваёй тэрыторыі. Ну, гэтага хутчэй за ўсё не будзе. Азербайджан не пойдзе на гэты крок, таму што гэта вельмі рызыкоўная гісторыя для Азербайджана. Тут ёсць рызыка ўвязацца ў вайну. Азербайджану гэта відавочна не патрэбна. Но тое, што з тэрыторыі Азербайджана Ізраіль працуе, займаецца, збірае дадзеныя выведкі і іншае, ну тут гэта у прынцыпе гэта агульна вядома. Тут нічога такога дзівоснага ў гэтым няма. Вядомы факт. Спадар Александр, цікава ўсё ж таки меркаванне, як дапамагла ці там, скажем, палёгку дала аперацыя Ізраіля ў Іране России, і як это адбілася на Лукашенку, які дзе б што не здарылася, які канфлікт умее выкруціць гэта на сваю карысць. Ну, калі пра Россию я кажу, я маю на ўвазе тое, як выраслі кошты на нафту. Усё ж таки для России гэта ў сённяшніх умовах выгадна. Для Лукашенко гэта сітуацыя як ці ніяк, ці і тут змог нешта для сябе урваць. Давайте я ўсё ж таки пачну з России, а потым выйду на Лукашенко, бо тут якраз таки ў параўнанні з Россией можна прадэманстраваць асаблівасці пазіцыі афіцыйнага Мінску. Для Российской Федерации, калі паглядзець сярэднетэрмінова і доўгатэрмінова, то гэта вельмі праблематычна. Слабы Іран гэта дрэнна. Слабы Іран, галоўны партнёр России на Блізкім усходзе, гэта не тое, што России патрэбна. Я ўжо не кажу пра тое, калі гэты рэжым знікне. Калі рэжым знікне, дык уплыў России на Блізкім усходзе вельмі зменшыцца.
Так што ў гэтым сэнсе тое, што зараз адбываецца ў Іране, і разглядаючы гэтае доўгатэрміновае супрацоўніцтва, на якое Пуцін разлічваў, гэта для Пуціна зусім не добрая гісторыя. Кароткатэрмінова для Расіі сапраўды ёсць магчымасці. Першае, узгаданыя вамі кошты на нафту. Так, яны праз гэта выйграваюць. Другое, гэта магчымасць нейкім чынам вярнуцца ў сістэму міжнародных зносінаў, можа быць выкарыстана ў якасці якога-небудзь, умоўна кажучы, пасярэдніка. І трэці момант, гэта безумоўна здымае фокус заходні, еўрапейскі, амерыканскі з Украіны. І гэта абмяжоўвае магчымасці. Зараз на Украіну за падзеямі ва Ўкраіне сочаць куды менш, чым за падзеямі ў Іране. Што тычыцца паставак зброі, калі мы вось сябе ўявім амерыканскую зброю, перш за ўсё амерыканскую зброю, калі Трамп усё ж таки вырашыць працягваць пастаўкі зброі Украіны, пакуль не выглядае, што гэта так, а вайна на Блізкім Усходзе будзе працягвацца, і Злучаныя Штаты будуць уцягнуты ў гэтую вайну, то магчымасці дапамагаць Украіне, нават калі амерыканцы пажадаюць, будуць абмежаваныя. Калі амерыканцы не пажадаюць, але пагадзяцца, каб гэтую зброю набывалі еўрапейцы, я маю на ўвазе амерыканскую зброю, і перадавалі яе Украіне, то і тут могуць быць праблемы. Праблемы таму, што гэтай зброі просто будзе не хапаць, яна будзе ісці ў іншым накірунку. Так што гэты фокус, які сышоў з Украіны, і па-другое, тое, што можа быць са зброі, гэта, канешне, кароткатэрмінова на карысць Расійскай Федэрацыі. І тут пытанне, ці зможа Расія вось гэтым спрыяльным момантам для сябе скарыстацца альбо не. Ну вось апошнія дні яны паказваюць, што пакуль асабліва яны гэтым не скарысталіся. Ну будзем глядзець, што будзе далей. Пазіцыя Расіі. А яны ее выказалі досыць красамоўна, яны асудзілі ізраільскую аперацыю, яны фактычна сталі на бок Ірана. Цяпер што робіць Лукашенко? І тут вось пачынаюцца сапраўды цікавыя рэчы. Я у пазіцыі афіцыйнага Мінску я б вылучыў бы тут тры галоўныя напрамкі. Першы напрамак гэта Лукашенко. Лукашенко сябе паводзіць у вобласці блізкаўсходняга канфлікту досыць стрымана. У Лукашэнкі ёсць негатыўны вопыт, Ізраіль яго неаднаразова абвінавачваў у антысемітызме, гэта непрыемныя абвінавачанні, нават для Лукашэнкі непрыемныя абвінавачанні. Таму мне падаецца, шчыра кажучы, што Лукашенко для сябе вырашыў гэтую тэму, прынамсі, па магчымасці не чапаць. Не атрымліваецца, што тут не скажаш, усё дрэнна выглядае, гэта першы момант. Другі момант, ён усё ж такі напэўна разлічвае на супрацоўніцтва ў будучыні, хаця б нейкае са Злучанымі Штатамі, і тут станавіцца на бок Ірана, красамоўна падтрымліваць Іран, гэта можа бы выглядаць толькі умоўна. І не трэба забывацца пра тое, што Лукашенко гэта чалавек, які атрымаў сацыялізацыю ў савецкай канспіралагічнай традыцыі, у якой падкрэслівалася уплыў так званага ізраільскага альбо яўрэйскага лобі ў Злучаных Штатах, таму гэта тое, што лепш не чапаць. Вось з імі, такі, напэўна, погляд Лукашэнкі, з імі там, з гэтымі яўрэямі, як ён любіць казаць раз-пораз, і гэта нават слова яму вельмі цяжка даецца, іх лепш не чапаць. Таму Лукашенко маўчыць. Гэта сапраўды для Лукашэнкі нетыпова. Тут вайна ўжо ідзе колькі дзён, Лукашенко з'яўляўся на публіцы. Гэта не тое, што Лукашенко там знік. Калі б Лукашенко жадаў бы нешта сказаць на гэтую тэму, а ён жа, як вядома, вялікі спецыяліст у знешнепалітычнай галіне, у яго гэтыя магчымасці былі. Ён гэтымі магчымасцямі не скарыстаўся. Гэта Лукашенко. Далей беларускі МСС. Заяву, якую яны зрабілі яшчэ 13-го, гэта заява, канешне, такая тыпова рыжанкоўская. За ўсё добрае супраць усяго дрэннага. Яны там выказваюць сваю занепакоенасць, ім не падабаецца канфлікт, ім не падабаецца эскалацыя, але няма акцэнтаў. Яны не кажуць, хто добры, хто дрэнны. Гэта такая абсалютна агульная заява. І тут трэба адзначыць, што сёння знешнепалітычным ведомствам у Беларусі кіруе чалавек, у якога ёсць пэўная блізкаўсходняя дысцыпліна, экспертыза, прабачце. Максім Рыжанкоў пачынаў сваю дыпламатычную кар'еру менавіта ў амбасадзе Беларусі ў дзяржаве Ізраіль. Так што гэта чалавек, які павінен хаця б прыкладна разумець, што там адбываецца і як там адбываецца. Так што гэта
гэта не выпадкова, што ідзе заява такая вельмі асцярожная, непараўнальная з расійскім. Яна хутчэй больш падобная на кітайскую. Кітайская заява, дарэчы, вось кітайская ацэнка, она была больш асцярожная, чым расійская. Так, яны ў прынцыпе там сталі на бок Ірана, падкрэсліваючы, што тэрытарыяльная цэласнасць Ірана, недатыкальнасць межаў, гэта ўсё важна, але яна досыць спакойна вытрыманая была. Вось беларуская заява хутчэй ідзе не ў расійскім напрамку, яна ідзе ў кітайскім напрамку. Ну і трэцяя кампанента, яна вельмі важная, гэта беларуская дзяржаўная прапаганда. Там яны відавочна атрымалі карт-бланш на то, каб выказвацца. Яны з'яўляюцца даўно філіялам расійскай прапаганды, таму нічога выпадковага няма, што ў сённяшняй беларускай дзяржаўнай прапагандзе там пануюць расійскія наратывы, а яны відавочна антыізраільскія, з антысеміцкімі рысамі, якія прысутнічаюць. Ну і нічога дзіўнага няма ў тым, што асабліва моцна і актыўна займаюцца гэтай тэмай менавіта тыя прапагандысты, якія даўно арыентуюцца на рускі мір, і якіх ужо даўно і неаднаразова абвінавачвалі ў антысемітызме. Вось там ідзе ўся антыізраільская канспіралогія, тут трэба і Азаронка ўзгадаць, ну для яго гэта, напэўна, увогуле тэма нумар 1 стала на дадзены момант. Гігіна можна ўзгадаць усю гэтую кампанію. Цікава, што яны нават узялі на ўзбраенне той антыукраінска антыізраільскі наратыў, які з'явіўся ў расійскай прапагандзе яшчэ у дзень пачатку вайны. Уся гэтая гісторыя з дронамі Масада і пэўнае падабенства, якое сапраўды прысутнічае паміж аперацыяй Масада ў Іране і аперацыяй СБУ супраць расійскіх аэрадромаў. І сёння мы бачым, што ў расійскай Z-прасторы, так бы мовіць, там прысутнічае гэта версія пра тое, што гэта не выпадкова, у канспіролагаў нічога выпадковага ў прынцыпе не бывае, што там ёсць такія красамоўныя намёкі на тое, што аперацыя СБУ была падрыхтавана альбо ізраільцянамі, альбо з дапамогай ізраільцянаў. І ў беларускай дзяржаўнай прапагандзе яна таксама прысутнічае. Но ўсё ж такі ў цэлым я б адзначыў, што беларуская дзяржаўная прапаганда, яна паводзіць сябе ўсё ж такі больш стрымана, чым расійская. Но гэта назіралася і пасля падзеяў 7 кастрычніка 23-го, тут нічога надзвычайнага няма. Ну, ўсё адно, як вы слушна заўважылі, такія гэтыя прарасійскія і антыізраільскія выказванні, настроі і падача, яна ёсць, і на фоне таго, што афіцыйныя прадстаўнікі, сам Лукашенко занялі такую пазіцыю нейтральную, ці чакання, ці змаўчання, а гэтым карт-бланш далі. Ну, усе ж гульцы выдатна разумеюць, што прапаганда ў аўтарытарнай краіне не можа выступаць як захоча, і тыя тэзы запускаць, якія сама захоча. Зразумела, што гэта дзесьці ўсё адно нейкія такія спусцілі метадычкі. Ну, на каго разлічана? Мне падаецца, што ёсць чалавек, якому тое, што зараз адбываецца ў беларускай дзяржаўнай прапагандзе, у каналах також Азаронка, Бондаравай і іншых вельмі не падабаецца. Гэта нядаўна прызначаны пасол Беларусі ў Ізраілі Юрый Герашевіч. Ярашевіч вельмі актыўна працуе над паляпшэннем стасункаў паміж Беларусю і Ізраілю. Ён імкнецца палепшыць імідж рэжыму Лукашенко. У яго розныя сустрэчы адбываюцца. Ну, чалавек паводзіць сябе сапраўды вельмі актыўна. Ёсць адчуванне, што паводзіць сябе прафесійна, ведае, у якой краіне працуе, ведае асаблівасці. І вось з аднаго боку прадаць маўчанне Лукашэнкі альбо стрыманасць МЗС, гэта было б выдатна. Можна было б паказаць, ну вось глядзіце, у нас стрыманая пазіцыя, мы паводзім сябе нейтральна. Да, у нас добрыя стасункі з Іранам, но Ізраіль таксама у нас вельмі важная краіна. Таму мы вось жадаем і з Ізраілем добра, шчыльна працаваць, бо ў Ізраілі гэта ж ўсё фіксуецца. У Ізраілі вельмі уважліва сочыць за тым, хто і як рэагуе.
Вось якія краіны як сябе паводзяць. І вось што для Ярашевіча, канешне, досыць непрыемна з майго пункта гледжання, гэта беларуская дзяржаўная прапаганда. Я думаю, што ў яго будуць сустрэчы ў ізраільскім МЗС і ему будуць задаваць гэтае пытанне. Ну добра, твой кіраўнік спадар Лукашенко, ён устрымаўся. Мы гэта для сябе адзначылі. Лукашенко не Мадура. Вось Мадура, што зрабіў Мадура, напрыклад, у першы дзень ізраільскай аперацыі. Мадура адразу выказаўся, ён чалавек імпульсіўны, і ў яго што ў галаве, то ён і прамаўляе. Ён сказаў, што Беньямін Нетаньяху гэта Гітлер 21 стагоддзя. Ну, у Іране яго адразу працытавалі, ён у Іране герой за тое, што ён сказаў. А Александр Лукашенко, ён можа так і лічыць, можа не лічыць, я не ведаю, але ён маўчыць. Ён маўчыць, і гэта можна было вось так прыгожа паказаць, што вось Расія супраць Ірана, прабачце, супраць Ізраіля, Расія за Іран, а мы нейтральныя, а мы маўчым. А які ж ты нейтральны, як вы слушна заўважылі? Ну, зразумела, што умоўны азаронак можа пісаць толькі тое, калі гэта дазволена. І гэта было відавочна. Вось гэтыя ўсе прыступы антыізраільскіх настрояў, а фактычна там ідзе ўжо адкрыты антысемітызм, гэта пачалося у пэўны момант. Гэта пачалося не адразу, гэта не была спантанная рэакцыя. Гэта пачалося відавочна тады, калі гэта было дазволена. Калі прыйшла з адміністрацыі адмашка і было сказано: ну ўсё, можаш рабіць што жадаеш, выказвайся, як лічыш патрэбным. Сказаць, што мы да гэтага не маем ніякіх адносінаў, вось у нас такая свабода думак і ёсць такі азаронак, які вось у яго такое меркаванне, або з Гіген, у яго такое меркаванне, а ў іншых такое меркаванне. Ну гэта не атрымаецца. Дурных жа няма, усе выдатна ведаюць, як працуе гэтая сістэма. Калі нехта з іх нешта піша, так ён піша таму, што дазволілі так пісаць, або загадалі так пісаць. Іншае пытанне, з якой адміністрацыі прыйшоў загад ці дазвол гэта рабіць? Калі гэта не на карысць Лукашэнку, то ці з лукашэнкаўскай адміністрацыі для гэтым рускамірцам прыйшоў загад? Я думаю, што гэта тыя, якія імкнуцца, ну, яны ведаюць, якія наратывы можна браць. Ну там што значыцца браць? Гэта іх светапогляд. Яны вельмі утульна пачуваюць сябе. Я, дарэчы, павінен нават нешта добрае, для мяне самога дзіўна, але скажу нешта добрае пра Азаронка. Калі я з калегамі мы там разглядалі і абмяркоўвалі, а што там можа быць, што можа з'явіцца, і я выказаў погляд, што там сапраўды могуць з'явіцца антысеміцкія карыкатуры з савецкага часу, бо яны ў расійскай прапагандзе прысутнічаюць. То есть мой погляд быў такі, моя тэза была, што вось такія людзі, як Азаронак, які уласна кажучы, цалкам арыентуюцца на расійскія наратывы, што яны таксама гэта будуць пераймаць. І сапраўды падобныя рэчы з'явіліся. Так што яны ведаюць, дзе гэта браць. Гэта іх не ўласны, гэта той светапогляд, які ў іх прысутнічае, але яны ведаюць, адкуль гэта можна ўсё запазычваць. У гэтым сэнсе ім працаваць досыць утульна, бо ёсць расійская прапаганда з яе наратывамі, яны проста могуць гэтыя наратывы браць, ну нейкім чынам трошки творча распрацоўваць гэты момант. Але каб гэта дазволілі, павінна быць адмашка. Без адмашкі такое не працуе. Несістэмны гулец, дарэчы, як мне падаецца, у гэтым кантэксце гэта толькі Ольга Бондарова па-ранейшаму, бо яна пачала распаўсюджваць гэтыя рэчы яшчэ раней за Азаронка. Вось яна ў гэтым сэнсе відавочна піша тое, што ў яе сапраўды ў галаве, і яна арыентуецца ў гэтым сэнсе выключна на Расію. Ну что ж, пытанне, мае права на існаванне, тым больш. Я так разумею, наш глядач з Украіны, я перакладу з украінскай на беларускую. Калі падзе рэжым аятол ад удараў, то ці можа такі ж алгарытм спрацаваць і з Беларусю? Тут насамрэч гэтае пытанне вельмі сур'ёзнае. Пытанне у Іране, я пачну з іранскага выпадку. Гэты сцэнарый, які вось мы зараз назіраем, вось што пачнецца прамое сутыкненне паміж Ізраілем і Іранам, і гэта будзе імпульс да змены рэжыма, гэта той погляд, які сярод
іранскіх апозіцыянераў на захадзе, сярод розных навукоўцаў іранскага паходжання, ён вельмі распаўсюджаны. Там увогуле у гэтых людзей у іх вельмі моцныя праізраільскія настроі, бо яны звязвалі і без да сённяшняга дня звязваюць свае надзеі на змены ў самім Іране з вонкавымі імпульсамі. То бок гэта павінна выглядаць так, што Ізраіль зробіць брудную справу, то бок знішчыць вярхушку гэтага рэжыму, значна аслабіць гэты рэжым, а мы ўжо, іранцы, мы ўжо, так бы мовіць, даробім. Нам будзе лягчэй, бо рэпрэсіўны гэты рэжым, вось самае жорсткае, што ў гэтым рэжыме ёсць, будзе знішчана. Гэты погляд, ён вельмі распаўсюджаны. Ці гэта насамрэч будзе так, мы пабачым. Зараз мы бачым, што Ізраіль сапраўды робіць гэтую справу. Тут важна адзначыць, Ізраіль дэмакратычны Іран, безумоўна, цалкам у інтарэсах Ізраіля. І дэмакратычны Іран будзе, я думаю, я ў гэтым цалкам упэўнены, важным партнёрам Ізраіля на Блізкім Усходзе. Але гэтую аперацыю ізраільцяне праводзяць не дзеля дэмакратызацыі Ірана. Дэмакратызацыя Ірана – гэта тое, што можа стаць вынікам. Галоўнае для Ізраіля зараз свае уласныя мэты знішчэння іранскай ядернай зброі і іншае. Што тычыцца, калі вось сапраўды гэта перавесці на Беларусь, то тут увогуле гэта спекуляцыі. Мы не ведаем, што ў такім стане адбылося б з лукашэнкаўскай арміяй, што адбылося з рознымі падраздзяленнямі міліцыі і гэтак далей. Гэта зусім іншая сітуацыя. І ўсё ж таки мне таксама падаецца, што ступеня нянавісці у іранскім грамадстве да рэпрэсіўнага мясцовага рэжыма большая, чым ступеня ненавісці ў Беларусі. Вось такое у мяне ўражанне. Ну і зноў жа, гэта ўражанне, я хочу падкрэсліць, гэта ўражанне. Тут у нас няма нейкіх эмпірычных дадзеных. Сёння ёсць іранскім экспертам па Ірану, вось колькі я іх не чую, ім задаюць адно і тое ж пытанне. Скажыце, калі ласка, якія настроі ў Іране? Якая колькасць іранцаў сёння стаіць на баку Хамінеі, якая супраць яго? Розныя іранскія эксперты кажуць 70% супраць рэжыма, 75% супраць рэжыма. Ну гэта ізноў жа, гэта такія ацэнкі, якія могуць проста быць пажаданнямі. Але, спадар Александр, ну вот вы правильно заўважылі, Ізраіль не ставіць перад сабой мэту дэмакратызацыі Ірана. Ён вынішчае пагрозу, якая існуе, ну, на пункт Тель-Авіва, менавіта Ізраілю як дзяржаве. А гэта найперш ядерная праграма і ненавісць Ірана, іранскіх лідараў да дзяржавы Ізраіль. Што мы маем? Лукашенко хваліцца, што ў яго ўжо ёсць ядерная зброя, што ён як хоча, так і гэтую зброю можа сам выкарыстоўваць. Мы бачым яго даўнюю ненавісць, да прыкладу, у дачыненні да Польшчы. І, ну, можа быць прэвентыўны удар. Я думаю, что, конечно, превентивных ударов не будзе. Гэта зусім іншая гісторыя, але прыклад, вось калі ўзяць усё ж таки Лукашенку, для ягоны прыклад, ну, непрыемны. Я думаю, что ему таксама непрыемна было назіраць за лёсам Асада у Сірыі. Раней ему так само было непрыемна назіраць за лёсам Кадафі. Яшчэ раней непрыемна было назіраць за лёсам Хусейна. Не таму, што вось гэтыя людзі, там, не ведаю, Хусейн альбо Кадафі, яны ему нейкім чынам сімпатычныя як асобы. Я думаю, што на такім узроўні там асабістых сімпатыяў няма. Тут хутчэй за ўсё вельмі простае пытанне, якое ўзнікае. А калі там так адбылося, вось умяшанне звонку, альбо падтрымка звонку, і раптам гэты рэжым пасыпаўся. І вельмі хутка пасыпаўся. І ўсё так трагічна скончылася. І для дыктатараў, і
для тых, хто былі на яго баку, то, конечно, хочаш не хочаш, будзеш задаваць пытанне, а ці магчыма такая сітуацыя, ці такая сітуацыя магчыма ў Беларусі. І тут важны момант, мне падаецца. Я не веру абсалютна ні в якія сцэнарыі у знешняга ўмяшання ў беларускія справы. Тут тэоретычна тое, што гэта можа просто так адбыцца. Гэта можа адбыцца ў тым выпадку, калі, напрыклад, з тэрыторыі Беларусі адбудзецца агрэсія при удзеле, актыўным удзеле беларускай арміі ў дачыненні да Украіны альбо да краінаў Балтыі. Ну вось тады могуць быць пэўныя адказы, але гэта будзе зусім іншая сітуацыя. Вось. Калі ўсё ж такі ты як з другого боку падайду. А вось мне такія рэчы падаюцца малаверагоднымі па-ранейшаму. Зусім іншая справа светапогляд Лукашэнкі. Светапогляд Лукашэнкі – гэта светапогляд канспіролага, які заўсёды шукае знешні след. Ну, гэта таксама было і ў выпадку пратэстаў 2020 году. Ну, не могуць яны прызнаць, што былі ўнутраныя прычыны, якія прывялі да пратэстаў. Бо калі ты прызнаеш, што былі ўнутраныя прычыны, трэба адказваць на пытанне, што з гэтым рабіць. Куды прасцей сказаць, гэта ўсё было інспіравана Польшай, што гэта ўсё было інспіравана Літвой. І мне падаецца, што Александр Лукашенко насамрэч як канспіролог, ён гатовы верыць у такія сцэнарыі. Таму гэты сцэнарый іранскі, вось тое, што мы зараз бачым у Іране, што ізраільцян атрымалася нашпігаваць Іран сваімі агентамі, што ў Іране значная колькасць людзей, якія добраахвотна супрацоўнічаюць з ізраільскімі спецслужбамі, што наносяцца удары па Ірану, па іранскай інфраструктуры, калі знішчаюцца карнікі гэтага рэжыма, ахапае людзей, якія ў сацыяльных сетках гэта падтрымліваюць, альбо з'яўляюцца адпаведныя графіці. Вось уявіць, што такое адбываецца, што такое можа адбыцца з Беларусю, з уласным рэжымам, Лукашенко можа сябе уявіць. Таму гэты вопыт іранскі, ён для яго вельмі непрыемны, і я думаю, што яму неўтульна. Ён сочыць вельмі уважліва, як мне падаецца, за гэтымі падзеямі, якія адбываюцца ў Іране, і ставіць сябе пытанне. Вельмі проста, але адначасова і не самае простае пытанне, з майго пункта гледжання, не простае пытанне. Што трэба зрабіць, каб такое не адбылося ў Беларусі? Ну і коротко, як вы лічыце, прывядзе гэтая сітуацыя, гэта супрацьстаянне Ізраіля і Ірана да трэцяй сусветнай? Да трэцяй сусветнай, я думаю, што да трэцяй сусветнай не прывядзе, пакуль прынамсі то, як яно развіваецца. Так, яшчэ ёсць магчымасці для эскалацыі, безумоўна, але трэцяй сусветнай вайны тут чакаць не трэба. Я магу сказаць пра сваё уласнае спадзяванне. Я вельмі працяглы час уважліва сачу за тым, што адбываецца ў Іране, за дэмакратычным рухам у Іране. Колькі там было спробаў, колькі раз яны выходзілі, колькі раз у іх не атрымлівалася. Іранцы шмат разоў, асабліва маладыя людзі, дэманстравалі прагну да свабоды і дэмакратыі. І таму я вось магу толькі спадзявацца на тое, што пасля гэтай аперацыі Іран сапраўды стане свабоднай і вольнай краінай. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Я нагадаю, што у нас у эфіры са сваёй штотыднёвай аналітычнай праграмай быў палітычны аглядальнік, гісторык Александр Фрыдман. Дзякуй вялікі, спадар Александр. Яшчэ раз нагадываю ўсім пра неабходнасць подписываться на телеграм-канал спадара Александра Фрыдмана. Не забывайте подписываться на YouTube канал Еўрарадыё, ставьте свае падабайкі, націскайте на званочак, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Нам вельмі важная ваша падтрымка. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.